Там, дзе хуткасць часта каштоўней за ўсё, сустракаюцца людзі, якія вырашаюць ісці сваім шляхам. Александр Касабуцкі на конкурс прафесіянальнага майстэрства прыйшоў не за рэкордамі. У той час, як іншыя шліфуюць час, ён шліфуе дэталі, дадаючы ў кожную з іх частку душы. Не хутка, а ідэальна. Менавіта такая стаўка ў маладога токара з Рэчыцы. Нужно выполнить заготовку в соответствии с чертежом, максимально близко в размерах и в допусках. И это все еще нужно на время. Помимо того, что нужно сделать быстро, нужно сделать в размере. Поэтому я решил, что скорость сегодня не моё. Я пойду через соблюдение всех величин. Дакладнасць, хуткасць, якасць – тры паняццяў, якія вызначаюць прафесіяналізм рабочага. У зваршчыкаў дадаецца яшчэ і знешні выгляд шва. За маскамі 16 прафесіяналаў са ўсёй Гомельскай вобласці. Зварачны апарат у руках яны трымаюць далёка не першы год. У нас есть 3 заготовки. Их надо сварить горизонтальный и вертикальный шов. Шов 17-18. Вот. Ну и там, соответственно, задание. 2 прохода, корневой лицевой шов. Последующая зачистка и предоставление уже жюри готовую продукцию. Конкурс прафмайстэрства праводзіцца звыш 20 гадоў. Спіс удзельнікаў звыш паўсотні чалавек пераконвае, што такія спаборніцтвы запатрабаваныя сярод спецыялістаў. Данный конкурс позволяет как нам, так и нанимателям выявить наиболее талантливых рабочих для дальнейшего их продвижения, для того, чтобы показать качество рабочих специальностей, нужность, необходимость и вообще вовлечение молодых людей в тот продукт, который мы сегодня изготавливаем для Республики Беларусь. Конкурс прафесіянальнага майстэрства – гэта не толькі праверка ведаў, але і магчымасць сваімі ўменнямі і навыкамі заявіць пра сябе. Дыпломы пераможцаў атрымалі Андрэй Кулашенко, Дмітрый Межевич, Андрэй Жгухцоў і Дмітрый Чарнушевич. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, Телерадыёкампанія «Гомель».